Што ёсць Беларусь? Гэтае пытанне на сёння надзвычай важнае і актуальнае. Хацеў бы паразважаць пра гэта як гісторык 19 стагоддзя, даследчык працэсаў фармавання беларускай нацыянальнай самасвядомасці ў гэты перыяд. Трэба сказаць, што такое пытанне, што ёсць мая краіна, мой народ, задавалі прадстаўнікі ўсіх народаў. Якраз у гэты перыяд 19 стагоддзя, перыяд станаўлення сучасных, ці, як гавораць, мадэрных нацый. У 19 стагоддзі, асабліва на пачатку 19 стагоддзя, большасць насельніцтва сучаснай Еўропы, асабліва сялянскае насельніцтва, не мела нацыянальнай свядомасці ў сучасным разуменні гэтага тэрміну. І па вялікаму рахунку такія пытанні, як што ёсць Францыя, ці што ёсць Германія, ці што ёсць Польша, скажем, сялян правінцыйных не цікавіла. Але гэта цікавіла інтэлігенцыю, гэта цікавіла тых дзеячоў, якія стаялі ля вытокаў працэса нацыятварення. Такім чынам, хацелася б паразмаўляць, што думалі пра Беларусь, ці, можа, як гаворыць знаны філосаф, наш беларускі Владзімір Мацкевіч, як думалі Беларусь людзі ў 19 стагоддзі. Розныя былі меркаванні, выдаваліся кніжкі. Напрыклад, у 1840 годзе ў Парыжы выйшла кніга «Беларусь» палітэмігранта Александра Рыпінскага. Але на пачатку часта Беларусь разглядалася ў гэтых кніжках як край, як рэгіён, з нейкімі адметнасцямі сваімі, рэгіянальнымі, са сваёй гісторыяй. І толькі з часам фармавалася бачанне Беларусі як краіны з асобнай гісторыяй і краіны з асобнай нацыяй, з асобным народам. Напрыклад, адзін з пачынальнікаў новай беларускай літаратуры, Вінцэнт Дунін-Марцінкевіч, у канцы 50-х гадоў 19 стагоддзя пераклаў на беларускую мову славутую паэму Адама Міцкевіча «Пан Тадэуш». Паэму гэту ён адрасаваў сялянам, дробнай засянковай шляхце і, напрыклад, тлумачыў сваім патэнцыйным чытачам. Кніга да чытачоў так і не дайшла, таму што не была выдадзеная, забароненая цэнзурай. Але Дунін-Марцінкевіч тлумачыў сэнс слова «айчына». Я дазволю сабе зацытаваць класіка. Вось Дунін-Марцінкевіч пісаў так. «Айчына – гэта земля, на которой мы родились, которую управляем своей працай, на которой похоронены кости бацькоў, дзядоў ды прадзедаў нашых. Паветра, которым мы отдыхаем, гэта завецца адчызна». Ну, лёгка заўважыць, што Дунін-Марцінкевіч тлумачыў вельмі даступнымі словамі для простага вясковага люда на прыкладзе простых звычайных рэчаў, якія атачалі жыццё тагачаснага селяніна. І гэта абсалютна зразумела з таго пункту гледжання, што, як я ўжо сказаў, сяляне, нават дробная засянковая шляхта, не мелі нацыянальнай свядомасці ў сучасным разуменні. Але, безумоўна, яны мелі ўяўленне пра радзіму, у якой жылі. Тут можна выкарыстаць падыход, які часта выкарыстоўваюць даследчыкі працэсаў фармавання сучасных нацый, і раздзяліць паняцце прыватная ці асабістая айчына і айчына ідэалагічная. Асабістая айчына, яна складаецца з уяўленняў, якія сфармаваліся ў свядомасці чалавека з ранняга дзяцінства. Асабістая айчына – гэта беспасрэдныя цесныя сувязі з сям'ёй, са сваякамі, з суседзямі, з сябрамі. Гэта моцныя эмацыйна фармаваныя пачуцці, звязаныя з блізкімі людзьмі і з акаляючым асяроддзем, з полем, лесам, з прыродай. Але каб стаць ужо ў сучасным сэнсе беларусам, ці французам, ці немцам, ці амерыканцам, то неабходна зрабіць наступны крок і засвоіць уяўленне пра ідэалагічную айчыну. А ідэалагічная айчына складаецца ўжо з абстрактных паняткаў. То есть, каб зразумець, што такое Беларусь як нацыя і краіна, трэба ведаць такія рэчы, а якая тэрыторыя Беларусі, напрыклад, наша земля, што такое беларускі народ, то есть, напрыклад, якая яго лічэбнасць, якія нейкія рысы, якое паходжанне беларусаў, якія героі нацыянальныя ў беларусаў, якія найбольш важнейшыя падзеі гісторыі.
То есть гэта і ёсць ідэалагічныя каштоўнасці, якія складаюць нацыянальную ідэалогію, складаюць аснову нацыянальнай падмурак для нацыянальнай ідэі і якім вучаць у школах, вучаць праз іншыя інстытуты ў сучасных дзяржавах. Дык вось 19 стагоддзя гэта якраз намаганні беларускіх дзеячоў, творцаў беларускага адраджэння пашырыць уяўленні гэтай ідэалагічнай айчыны сярод масаў, шырокіх масаў насельніцтва. В першую чаргу сялянскага, але не толькі сялянскага. У часе паўстання 1863 года Кастусь Каліноўскі ужывае пароль «Каго любіш, люблю Беларусь». Але Каліноўскі яшчэ не тлумачыць, што такое Беларусь. Ён не быў тэарэтыкам, ён быў рэвалюцыянерам, практыкам. А вось уже яго паслядоўнікі вымушаны былі зрабіць гэтую тэарэтычную працу. Дазволю сабе некалькі цытатаў. Скажам, у 1888 годзе малады тады беларускі гісторык, будучы класік беларускай гістарыяграфіі, першая, напэўна, асоба ў беларускай гістарыяграфіі, Мітрафан Даўнар-Запольскі, у артыкуле «Беларускае мінулае» ён піша: «Беларускае племя мела сваю гісторыю, адрозную ад гісторыі суседніх роднасных яму племён, свае гістарычныя традыцыйныя пачаткі, што гэтыя пачаткі яно некалі ўпарта адстойвала. Акрамя таго, беларускі народ мае этнаграфічнае адрозненне ад суседніх народнасцяў, адрозніваецца ад іх складам свайго развіцця, паняццяў, схільнасцей. Народная наша творчасць складае нашае багацце, якім беларусы могуць ганарыцца, якое павінны падтрымліваць і зберагчы. Нарэшце, ёсць яшчэ запавет у беларусаў – свая мова». Праз некалькі гадоў, у 1891 годзе, той жа Францішак Багушевіч ад імя Мацея Бурачка у сваёй прадмове да зборніка вершаў «Дудка беларуская» таксама дае такое акрэсленне Беларусі. Спрабуе стварыць гэты самы вобраз ідэалагічнай айчыны. Можа, хто спытае, дзе ж цяпер Беларусь? Там, братцы, где наша мова жывець. Яна ад Вільня да Мазыра, ад Віцебска за малым не да Чарнігава, где Гродно, Мінск, Магілёў, Вільня і шмат мястэчкаў і вёсак. Для Мацея Бурачка найважнейшай каштоўнасцю з'яўляецца наша мова. Наша мова для нас святая, бо яна нам ад Бога даная. І Багушевіч заклікае беларусаў не берагчы, не згубіць сваю родную мову, каб не ўмерці. І так былі закладзены гэтыя асновы беларускай ідэалогіі, гэтай беларускай ідэалагічнай айчыны, дзе, напэўна, першай каштоўнасцю была мова, а за ёй ішла гісторыя, важнейшыя гістарычныя падзеі, месцы памяці, героі нашай гісторыі. І паступова гэтая ідэалагічная айчына, яна пашыраецца сярод сялян і у душы кожнага зліваецца з іх асабістай айчынай. Бо асабістая айчына, як я ўжо казаў, яна асабістая Беларусь, калі можна так сказаць, яна найперш пабудавана на эмоцыях, на прывязанасці да тых мясцінаў, якія мы бачым, любім з маленства. І усведамленне ідэалагічнай айчыны азначала тое, што гэтыя моцныя эмоцыі, яны таксама прывязваюцца і да, так здавалася б, абстрактных ідэалагічных каштоўнасцяў, з якіх складваецца нацыянальная ідэалогія. То есть нацыянальна свядомыя людзі, яны плачуць, калі наведваюць месцы памяці, калі глядзяць фільмы, чытаюць кнігі, прысвечаныя нейкім важным падзеям нацыянальнай гісторыі ці героям нацыянальнай гісторыі. І такая нацыянальная свядомасць паволі, паколькі Беларусь знаходзілася ў катастрафічна цяжкай сітуацыі, ішоў магутны працэс асіміляцыі, якую праводзілі ўлады расійскай імперіі. Але гэты вобраз Беларусі, ён пашыраецца ў свядомасці простых людзей, простых сялян. І такім чынам гэты працэс, ён пашыраецца на пачатку 20-го стагоддзя, ў міжваенны час. І лагічным завяршэннем гэтага працэсу стала імкненне ўсё большай колькасці беларусаў да незалежнасці. Імкненне, якое праявілася асабліва моцна ў 1918 годзе разам са стварэннем Беларускай Народнай Рэспублікі, якое было пранесена праз усё 20-е стагоддзя, і 30 гадоў таму назад была абвешчана незалежнасць Беларусі, Рэспублікі Беларусь, якая гэтая дата, безумоўна, адна з важнейшых у
на гісторыі 20-го стагоддзя. І думаць Беларусь. Што значыцца думаць Беларусь? Што значыць вобраз? Што ёсць Беларусь? Мне здаецца, што кожны думае Беларусь па-свойму. У кожнага свой вобраз Беларусі, бо у кожнага чалавека, нават у сучасным свеце, вось свая, у нечым інтымная, непаўторная, асабістая айчына. І вобраз Беларусі звязаны з самымі рознымі, вельмі такімі, можа быць, эмацыйна афарбаванымі ўспамінамі, вобразамі з дзяцінства. Але гэтыя нашы асабістыя айчыны, яны цэментуюцца, аб'ядноўваюцца базавымі каштоўнасцямі нацыянальнай ідэалогіі, в першую чаргу мовай, гістарычнымі каштоўнасцямі, пантэонам народных герояў і важнейшымі падзеямі нашай гісторыі, натуральна, месцамі памяці. Гэта ідэалагічная айчына таксама змяняецца, таму што і гісторыя ідзе, мы перасэнсоўваем гісторыю, кожны год з'яўляюцца ў нас новыя героі, новыя падзеі. За апошні год хіба гэта было вельмі відавочна. Апошні год прынёс вам і новыя, вельмі важныя гістарычныя падзеі, і новых герояў нашай гісторыі. І таму вось тое пытанне, якое ў цэнтры нашай размовы, што ёсць Беларусь, і думаць Беларусь, думаць пра Беларусь, яно становіцца сёння вельмі важным і актуальным для кожнага беларуса. І я думаю, што вот гэтае разважанне, гэтае думанне пра Беларусь, думанне яно немагчымае без дзеяння, але дзеянне таксама мае пад сабой, перш за ўсё, фундамент думання. Гэта думанне вельмі важнае менавіта сёння. І я думаю, што Беларусь — гэта першую чаргу наша супольная праца, праца продкаў і нас, сённяшніх людзей. І плён гэтай працы будзе выдатны.